Якія новыя падрабязнасці жыцця і суда над старым сябрам Лукашэнкі сталі вядомыя толькі цяпер? Чаго Наталья Качанова хоча ад чыноўнікаў і што будуць ведаць пра грошы беларусаў сілавікі і спецслужбы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Падобна, што беларускае міністэрства абароны рыхтуецца да чагосьці кепскага. У пачатку 23-го года беларускія СМІ заўважылі, што за сродкі дзяржаўнай інвестыцыйнай праграмы плануецца пабудаваць новы вайсковы гарадок і палігон у Гомельскай вобласці, недалёка ад мяжы з Украінай. Цяпер жа Радыё Свабода атрымала фотапашпарта аб'екта, а таксама здымак з месца будаўніцтва. Працы ідуць на тэрыторыі былога піянерскага лагера «Чайка» ў Гомельскім раёне. Гэта прыблізна пасярэдзіне паміж Гомелем і Рэчыцай, да мяжы з Украінай, атуль вядзе асфальтаваная дарога. Цяпер рабочыя пракладваюць камунікацыі, а скончыць будаўніцтва плануюць ужо ў сакавіку. Агулам на праект выдзелілі больш за 50 мільёнаў рублёў, але ж чаму раптам уладам спатрэбіўся гэты вайсковы гарадок? Тут меркаванні экспертаў разыходзяцца. Антон Матолька, напрыклад, выказваў версію, што там будзе новая вайсковая часць сіл спецыяльных аперацый для ўзмацнення аховы мяжы з Украінай. Але ёсць і меркаванні, што гэты гарадок можа стаць перадавой базай для расійскіх войскаў у выпадку новай атакі на Чарнігаў з беларускай тэрыторыі. Як Лукашенка спачатку судзіў, а пасля выбачыў свайго сябра? Падрабязнасці паказальнай гісторыі распавялі былыя сілавікі з Белпол. Тут трэба разумець, пра каго ідзе гаворка. Звычайны шклоўскі участковы міліцыянт Уладзімір Канаплёў быў сябрам маладосці Лукашэнкі яшчэ ў бытнасць таго кіраўніком Саўгаса. Калі Лукашенка пайшоў ва ўладу, то не забыўся і пра свайго сябра. Падчас дэпутацтва Лукашэнкі Канаплёў стаў яго памочнікам. Затым ён заняў пасаду ўжо памочніка прэзідэнта. Пасля і сам стаў спачатку дэпутатам, а пасля спікерам палаты прадстаўнікоў беларускага парламента. Тагачаснага Канаплёва характарызавалі як рашалу, які разруліваў любыя пытанні, ад прызначэння ці звальнення патрэбных людзей да выдачы зямлі. Прычым рабіў ён гэта імем прэзідэнта. Ніхто не ведаў, што ў рэальнасці яму казаў Лукашенка, але ўсе ведалі, што Канаплёў з Лукашэнкам гаворыць на «ты». Кажуць, што ў 90-х Канаплёў быў вышэйшы за генпракурора і прэм'ера, бо яны былі так, прызначэнцы, а Канаплёў дарагім сэрцу Лукашэнкі сябрам. Але ж у нейкі момант Канаплёў пачаў задумвацца, што ён і сам быў бы неблагім кіраўніком краіны і нават пачаў збіраць сваю каманду і ездзіў на агледзіны ў Маскву. Гэта яго і згубіла. Усіх, хто прыцягнуў на вернасць Канаплёву, перасаджалі. Яму ж самому пакінулі толькі пасаду кіраўніка Федэрацыі гандбола, але пазней усё роўна скончылася кепска. Па Канаплёва прыйшлі ў 2013 годзе. Ён нават трапіў у СІЗА. Тады завялі крыміналку на намесніка генпракурора Архіпава, якога абвінавацілі ў хабары. Па версіі следства, Архіпаў узяў залаты слітак і бутэльку каньяку, каб закрыць справу па смяротным ДТЗ. Разам з Архіпавым судзілі і Канаплёва за неданясенне. Маўляў, ён ведаў пра той хабар, але прамаўчаў. У выніку Архіпаў атрымаў 6 гадоў калоніі. Канаплёў не сеў і абышоўся штрафам у 13 000 даляраў. Вось толькі гэтыя грошы ён так і не сплаціў, таму што трапіў пад амністыю, якую прынялі ў сувязі з 70-годдзям вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Прычым закон аб амністыі быў прыняты роўненька ў дзень суда над Канаплёвым. Вось такое прыгожае супадзенне. Пасля Канаплёў доўгія гады правёў у апале, але апошнім часам Лукашенка вярнуў свайго сябра бліжэй да цела. Вядома, што ў іх ужо было некалькі нефармальных сустрэч. Ну і напрыканцы яшчэ адзін паказальны штрых. Лукашенка прабачыў не толькі Канаплёва. Той асуджаны на 6 гадоў намеснік генпракурора Архіпаў у выніку увесь тэрмін так і не адсядзеў. Менш чым праз 2 гады яго вызвалілі і па традыцыі адправілі падымаць калгас. Прычым сам Лукашенка тады хваліўся, што такое памілаванне – гэта яго асабістая ідэя. Хто будзе распараджацца вашымі грашыма? Сілавікі. З 1 сакавіка беларускі Нацбанк, сілавыя структуры і спецслужбы атрымаюць так званы супердоступ да інфармацыі пра ўсе плацяжы. Адпаведны указ Лукашенка падпісаў яшчэ летась. Афіцыйна гэта тлумачылі барацьбой з махлярамі. Новаўвядзенне прадугледжвае, што супердоступ да інфармацыі о плацяжах беларусаў атрымаюць усе сілавыя органы: пракуратура, КДБ, міліцыя, следчы камітэт і аператыўна-аналітычны
цэнтр пры Лукашэнку. Пры патрэбе яны змогуць прыпыняць расходныя аперацыі па вашым банкаўскім рахунку, укладзе альбо электронным кашальку на тэрмін да 10 сутак. Гэта будзе рабіцца, калі ў праваахоўнікаў будуць дадзеныя або нават толькі падазрэнні аб здзяйсненні нейкіх супрацьпраўных дзеянняў. Прасцей кажучы, нават калі сілавікам падасца, што рахунак звязаны з нейкім злачынствам, то яго змогуць заблакаваць на тэрмін да 10 дзён. З аднаго боку так, беларусаў апошнім часам усё часцей атакуюць махляры, асабліва часта іх ахвярамі становяцца пенсіянеры. Але ж з іншага боку мы усе разумеем, што любая лішняя інфармацыя пра чалавека можа быць выкарыстаная сілавікамі ў сваіх інтарэсах. А Наталья Качанова дрэсіруе чыноўнікаў. Прычына чаканая – дэпутацкія выбары. Цяпер старшыня Савета Рэспублікі сабрала чыноўнікаў Мінска, каб пра гэта нагадаць і паўтарыць лукашэнкаўскія мантры пра ціск і пагрозы. Качанова зноў расказала, што гэты год будзе асабліва няпростым, а нейкія знешнія сілы будуць дыскрэдытаваць беларускую ўладу. Але ж у іх гэта не атрымаецца, пераконвае Качанова. Цытата. «У нас няма падстаў у краіне, каб хтосьці быў чымсьці незадаволены». Канец цытаты. Тут, праўда, дададзім вось што. Па-першае, нікому не трэба дыскрэдытаваць беларускую ўладу, бо яна і сама з гэтым паспяхова спраўляецца. А па-другое, калі чыноўніца не бачыць незадаволенасці, то гэта зусім не значыць, што ўсім беларусам усё падабаецца. Проста людзі ўжо разумеюць, альбо маўчыш, альбо хутчэй за ўсё будзеш мець праблемы. І цяперашняя такая прыемная для ўладаў цішыня яшчэ здзівіць і чыноўнікаў, і саму Качанаву, і таго ж Лукашэнку. Беларускія ўлады ўжо забаранілі, здаецца, усё на свеце. Заблакавалі незалежныя медыя і караюць людзей за падпіскі на іх альбо рэпосты. Разграмілі ўсе грамадскія арганізацыі, закрылі палітычныя партыі. Але аказалася, і гэтага недастаткова, і цяпер, падобна, яны ўзяліся за вучобу. Чарговым рэпрэсіўным крокам пахваліўся ў сваёй перадачы на АНТ прапагандыст Ігар Тур. Па яго словах, у найбліжэйшы час беларускія ўлады прызнаюць экстрэмісцкай арганізацыяй Еўрапейскі гуманітарны універсітэт. Тут коротка патлумачым. ЕГУ – гэта прыватная навучальная установа. Універсітэт быў заснаваны на пачатку 90-х у Мінску, але ўлады закрылі яго ў 2004 годзе. Тады ЕГУ аднавіўся ў Вільні, дзе працуе і па сёння. Але большасць студэнтаў універсітэта традыцыйна складаюць беларусы. Іх шмат і сярод выкладчыкаў. І калі лукашэнкаўцы сапраўды прызнаюць ЕГУ экстрэмісцкім фарміраваннем, то гэтых беларусаў чакаюць вялікія праблемы, бо навучанне альбо выкладанне ў ЕГУ аўтаматычна будзе лічыцца саўдзелам у экстрэмісцкім фарміраванні, а гэта ўжо крыміналка і да 7 гадоў калоніі. Адпаведна, рашэнне паступаць у ЕГУ для маладога беларускага выпускніка будзе білетам у адзін канец, бо больш вярнуцца ў Беларусь ён не зможа, таму што проста сядзе. Таксама турма будзе пагражаць і бацькам такога студэнта, бо аплату вучобы ў ЕГУ сілавікі з лёгкасцю палічаць фінансаваннем экстрэмісцкай дзейнасці, а гэта да 5 гадоў калоніі. Адразу дзве смерці беларусаў за мяжой. Памёр былы баец палка пагоня Мікалай Сікорскі. Ён ваяваў за Украіну яшчэ ў 17-м годзе, а ў 22-м ён зноў узяў у рукі зброю і далучыўся да беларускіх добраахвотнікаў. Апошнія паўгода мужчына жыў у Швейцарыі. Ён пакінуў Украіну праз праблемы са здароўем у сваячкі і праз наступствы сваёй кантузіі. У Швейцарыі і здарылася бяда. Знаёмыя мужчыны кажуць, што яшчэ 2 месяцы таму Сікорскі трапіў у бойку з афрыканскімі мігрантамі і атрымаў цяжкую чэрапна-мазгавую траўму. Сёння стала вядома, што беларус памёр. Яму быў толькі 51 год. А ў Варшаве беларус загінуў проста ў сваім жа бары. 46-гадовы Александр Дагель спускаўся ў падвал сваёй установы і ўпаў з лесвіцы. Яго цела знайшоў кліент, які і выклікаў хуткую, але было ўжо позна. Цяпер дакладную прычыну гібелі мужчыны пакажа экспертыза. У Маскве пачалі судзіць 2 беларусаў, якіх вінавацяць у дыверсіі на чыгунцы. Хлопцам 19 і 20 гадоў. Па версіі расійскіх следчых, у снежні 22 года яны па заданні СБУ падпалілі кабіну электравоза ў Падмаскоўі. За гэта нібыта атрымалі $720, праўда, хутка іх затрымалі, прычым выпадкова. Беларусы падобна вырашылі працягваць дыверсіі, бо набылі 2 каністры з бензінам і схавалі іх проста ў хостэле, дзе звычайна начавалі. Але каністры
каністры знайшла прыбіральшчыца, якая паведаміла пра знаходку гаспадарам установы, а тыя сілавікам. Цяпер беларусам пагражае да 20 гадоў калоніі. У Варшаве польскія спецслужбы затрымалі беларуску, якая супрацоўнічала з беларускім КДБ. На працягу некалькіх месяцаў жанчына перадавала КДБшнікам інфармацыю аб дзейнасці беларускай дыаспары ў Польшчы. Цяпер жанчыну змясцілі пад варту на 3 месяцы. Ёй пагражае абвінавачванне ў шпіянажы. Чым бліжэй да выбараў, тым больш жэсці ў Беларусі. Улады і сілавікі вядуць зачыстку ўсяго жывога і прыходзяць да ўсіх, хто на іх думку можа праяўляць хоць якую актыўнасць. Цяпер ахвярай стала Тацяна Севярынец, маці асуджанага палітыка Паўла Севярынца. Да яе сілавікі прыйшлі сёння раніцай. Жанчыну забралі з кватэры і адвезлі ў Губазік. Ёй у віну паставілі нейкія падпіскі ў Фэйсбуку. Тут нагадаем, што сын Тацяны Павел Севярынец быў затрыманы ў чэрвені 2020 года. Яшчэ за 2 месяцы да прэзідэнцкіх выбараў. Яго абвінавацілі ў падрыхтоўцы масавых беспарадкаў і асудзілі на 7 гадоў калоніі. Але сілавікі прыходзяць не толькі да вядомых людзей ці іх сваякоў. Цяпер чарговы хапун адбыўся на Гомельшчыне. Губазік паказаў 4 затрыманых. Людзей вінавацяць у распаўсюдзе матэрыялаў, якія ўлады прызналі экстрэміскімі. Вядома, што адзін з затрыманых быў падпісаны на нешта на сваёй неактыўнай старонцы ў кантакце. Іншы затрыманы мужчына пераслаў сваёй жонцы ў месенджеры спасылку на незалежныя медыа. Цяпер людзей чакаюць суды і ў самым лепшым выпадку штрафы ці суткі. А беларускі гумарыст Женя Буракевіч зняў відэа без слоў і парваў тык-ток. Паглядзіце, можа гэта і пра вас. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.